Сёння я прынёс вам цэлы стос шэдэўраў беларускага кліпмейкерства. Тут будуць гангстарскія баевікі ад Сашы Нэма і Анжалікі Агурбаш, пенсіянерская эротыка ад гурта Трубецкой, імклівы ўздым Алёны Ланской і тлумачэнне, чаму Герман Тітоў такі боўдзела. Рыхтуйцеся. У новым выпуску Міністэрства сепультуры самыя крынжовыя кліпы дзесятых. Назіраць за імклівай кар'ерай Алены Ланской суцэльнае задавальненне. Паміж першымі дажынкамі і ўдзелам у прэстыжным конкурсе Atlantic Breeze 2010 прайшло ўсяго толькі 10 гадоў. І я нездарма зараз узгадаў гэты міжнародны Алёнін поспех. Справа ў тым, што музыку для яе пісаў фенаменальны беларускі кампазітар Яўген Алейнік, той жа, што напісаў хіт Born in Белараша. І яго творчы почерк і вакальныя здольнасці Алёны настолькі ўразілі вараціл сусветнага шоу-бізнесу, што ўвагу на Алёну звярнуў сам Брус Лоу. Вы, напэўна ж, яго ведаеце, а калі не, то вось вам цытатка з Делты. Прадюсер Брус Лове, які працаваў з Майклом Джексонам, Стыві Вандерам, Элтонам Джонам, Мадоннай, Полом Маккартні і іншымі сусветнымі зоркамі, таксама хоча намеціць час для выпрабавальнага запісу яго песні. Нідзе не знайшлося інфармацыі пра супрацоўніцтва Бруса з сусветнымі зоркамі, акрамя яго афіцыйнага сайта. Магчыма, ён перамотваў касеты алоўкам падчас запісу ці праціраў мікрафоны, але гэта таксама творчае дасягненне. Галоўнае, што Алёна патрыятычна адмаўлялася ад спакуслівых абяцанкаў амерыканскіх прадюсераў. Засталося абраць, з кім я буду працаваць у Амерыцы, але гэта не значыць, што я павінна з'язджаць за акіян і рабіць там кар'еру. Я люблю сваю краіну, хачу жыць тут. У ЗША ў мяне ёсць магчымасць вывучыць мову, узяць урокі вакалу у амерыканскіх педагогаў, запісаць альбом на вядучай студыі. Карацей, адзіным вынікам удзелу ў тым магутным конкурсе стаў кліп на песню «Life is OK». І там ужо творчая фантазія Алёны разгулялася так, што яе было не спыніць. Напярэдадні я праглядзела каля сотні відэаролікаў сусветных зорак музыкі. Прыглядалася, як у іх выстаўлена святло, як рухаецца балет, ці прасочваюцца сюжэтныя лініі. Словам, зараджалася візуальнай інфармацыяй. Зарадзілася так, што атрымаўся сапраўдны шэдэўр айчыннага кліпмейкерства. Тут прыгожа ўсё. І магутныя танцы балету, які працаваў проста да зносу, і Алёніны прычоскі, стылізаваныя пад шлюбны каталог магілёўскага салону прыгажосці Людміла, і сюжэт відэа, у якім паскудная Ланская перашкаджае моднаму дыджэю праводзіць прафілактыку скаліёзу для танцораў балета. Маштабныя дэкарацыі, спецэфекты, пастаянны рух у кадры. На здымачнай пляцоўцы працавала больш за 30 чалавек, з іх каля 10 танцораў. Тыя, у каго выдавалася вольная хвіліна, спалі проста на пляцоўцы. Візуальны шэдэўр на ўсе часы, які першымі ўбачылі акурат жыхары ЗША. І ён ім настолькі спадабаўся, што Алёна ў Штаты больш не вярталася, а Брус Лоу зноў пераключыўся на супрацу з уяўнымі сусветнымі зоркамі. Я ведаю дакладны момант, калі Дзіма Карпінчык канчаткова стаў касманаўтам. Гэта адбылося падчас здымкаў кліпа на песню «Женщина», тужлівай балады пра экзістэнцыяльнае каханне. Па сюжэце Карпінчык жыве на баркасе недзе на мінскім моры і размаўляе з рацыяй. 415-я база, ответьте. Ён п'е кіпень з імбрыка, рубіць дровы і мые лодку шампунем. Карацей, нічога незвычайнага. Дарослае жыццё і адпаведная адказнасць. Звязацца з Лагойскам ці Дзяржынскам у яго не атрымліваецца. Па рацыі ніхто не адказвае. Па ўсім відаць, Дзіма перажывае з гэтай нагоды і пакутае ад адзіноты. Але аднойчы да яго прычала прыбівае лодку з нейкай дзеўкай. Нормально все? Дзеўка ляжыць без прытомнасці, і Карпінчык валачэ яе да сябе на баркас і там выхоўвае як сваю. Па іроніі лёсу, менавіта ў гэты момант Дзяржынск выходзіць на сувязь, але Дзіма не чуе эмацыйных крыкаў у рацыю, бо імклівае каханне заняло ўсе ягоныя думкі і памкненні. Па ўсім відаць, што дзяўчына не адказвае Карпінчыку ўзаемнасцю і падае яму адпаведныя сігналы, якія, напрыклад, ідзе тапіцца на прычал. Дзіма бяжыць за ёй, але ў руках у яго застаецца толькі дзявочы швэдар, і ён нюхае яго і глядзіць у
ваду. Карпінчыку крычаць у рацыю, але ён заняты сваімі думкамі. У фінале гісторыі ён кладзецца на канапу і ціхенька ляжыць пад коўдрай. Нечаканы фінал прымусіць задумацца аб вечных каштоўнасцях, аб сэнсе і, вядома ж, каханні. Вось так інтрыгуе апісанне да гэтага відэа. Цяпер вы ведаеце, што прывяло Германа Тітова да вытворчасці гэтага шалёнага відэа. Іншых тлумачэнняў у мяне для вас няма. Юный политик, юный спортсмен, мудростью славится наш президент. Я ўжо распавядаў вам пра папулярную беларускую спявачку Святлану Агарвал, якая атрымлівае важныя ўзнагароды і праслаўляе Беларусь перад брацкім народам Індыі і наадварот. Ну дык вось, у Святланы ў рэпертуары ёсць не толькі кавер на Modern Talking, але і цалкам аўтарскі трэк з шоўкавай нітачкай, які выйшаў ажно 10 год таму і стаў чарговай перамогай айчынных кліпмейкераў на міжнароднай арэне. Каб вы разумелі маштабы папулярнасці гэтага відэа, вось вам цытатка. Неяк я прыйшла ў кавярню, мяне там пазналі, і бармен уключыў песню шоўкавай нітачкай. Шелковой ниточкой невероятно связаны две судьбы, но непонятно сердцу, что рвется в закат, а я на восток обратно. Мне вельмі падабаецца ўзровень візуальных эфектаў, дзе выява Святланы праяўляецца на фоне класічных мінскіх краявідаў. Асабліва небанальным мне падаецца тут выкарыстанне аэрапорта Мінск у якасці арэны для развіцця падзей. Калі дакладна зразумеў сюжэт, аднойчы беларускі хлопец сустракае турыстку з Індыі і запрашае яе ў рэстарацыю. Там у яго падае з рук меню, і гэты няёмкі момант так весяліць дзяўчыну, што яна пачынае адчуваць пэўную сімпатыю ў дачыненні да гэтага недарэкі. У хлопца чырвоныя і вільготныя вочы. Цалкам магчыма, што ён проста яшчэ не прызвычаіўся да пякучых індыйскіх спецый, і дома яго чакае пэўнае выпрабаванне. Пасля нас чакаюць эпічныя кадры замілавання мінскімі пейзажамі і тужлівае развітанне маладой пары ў аэрапорце. Ужо пасля гэтага драматычнага фіналу хлопцу ў галаву пралятае папяровы самалёцік з лагатыпам Белавія, а пра сімвалізм гэтай падзеі нам з вамі давядзецца здагадацца самастойна. Калі у вас ёсць варыянты, чым скончылася гэтая драматычная гісторыя, пішыце, калі ласачка, ў каментарах. Шелковой ниточкой в небе рисуют самолеты пути, но поцелуй. А я пакуль зраблю для вас важную абвестку. Сябры, я запускаю новы канал Сепультура Элайв. Навошта? Каб кожны з вас меў магчымасць трапіць на канцэрт любімага гурта. Неважна, у якой краіне вы цяпер жывеце. Музыка не ведае, што такое межы і забароны, а Беларусь там, дзе мы. Кожны месяц на канале будуць адбывацца онлайн-канцэрты беларускіх артыстаў. Вы можаце глядзець, слухаць і нават размаўляць з імі праз чат. Абяцаю, будзе шмат цікавага і нечаканага. Шукайце спасылку ў апісанні відэа і падпісвайцеся на канал. Першы канцэрт адбудзецца 16 кастрычніка ў 20:00 па Менску. А ўжо зусім хутка я назову імя першага гурта. Да сустрэчы, сябры! Слонімскі хлопец Саша Нема ў 2012 годзе выдаў кліп у найлепшых традыцыях айчынных баевікоў. Я люблю глядзець гэтае відэа, калі трэба зарабіць рэлаксуючы масаж мозгу і шчасліва дэградзіраваць пасля складанага працоўнага дня. Справа вось у чым. Аднойчы ў Мінск прыязджае непрыкметны мужчына ў скураным паліто і з кейсам у руках. За ім ад самага аэрапорту сочаць беларускія сышчыкі, таму што толькі ў беларускіх сышчыкаў ёсць доступ да камераў відэаназірання па ўсім горадзе. Мужчына ідзе па сваіх справах па горадзе і нікога не чапае. Але калі камеры пінгуюць яго ў адпаведным месцы, па слядах непрыкметнага чалавека ідуць спецыяльна падрыхтаваныя людзі з пісталетамі. Мужчына заўважае пераслед, кідаецца бегчы і ледзь заўважна, каб ніхто не прыкмеціў, кідае свой кейс з моста. Больш мы нічога не даведаемся пра лёс мужчыны ў скураным паліто, але можна здагадацца. 20 год з канфіскацыяй маёмасці і пасада кіраўніка калгаса ў Чэракаўскім раёне пасля кампенсацыі шкоды дзяржаве у 10-кратным памеры. И за нами бегали непонятные люди с камерой, да, а что вы тут робите, а за кого агитуете? И мы отбивались, реально отбивались. Галоўнае вось што. Таленавітыя беларускія сышчыкі працуюць так, як і працавалі б у рэальным жыцці. Не заўважаюць момант падзення кейсу на капот машыны Сашы Нема. Саша таксама ў разгубленасці, бо кейс пабіў яму дарагую машыну. І толькі банкнота ў $100 прымушае лірычнага героя відэа пацікавіцца, што там унутры. Что в коробке? Сначала отдай пистолет. Что в коробке? Далей стандартны сюжэт. Саша з сяброўкай ідуць на закупы.
Пасля ў залю гульнявых аўтаматаў. Карацей, робяць усё, што звычайна робяць людзі, якія знайшлі кейс з валютай. Нейкім цудам сыщыкі выходзяць на след Сашы Нема, і чалавек з пісталетам прыходзіць забіваць слонімскага спевака. Той ціхенька крадзецца за спінай сыщыка, каб напужаць яго ў самы нечаканы момант і выклікаць імклівы і абшырны інфаркт. Але натрэніраваны сыщык раскусіў задумку Сашы і лупануў яму ў сківіцу. Дзеўка Сашы апынулася разумнейшая і проста саданула сыщыку па галаве. Пасля Саша і яго сяброўка купілі новую бэху на грошы з кейса, вывезлі цела сыщыка на сметнік і спалілі разам з машынай. Глядзіце гэты кліп замест чытання падручніка па логіцы і засваення курсаў фінансавай граматнасці. Дакладна спатрэбіцца. Калі вы думаеце, што гэта адзінае гангстарскае відэа ў маёй калекцыі, то памыляецеся. Глядзіце уважліва, будзе яшчэ цікавей. Вядомая беларуская спявачка Анжаліка Пушнова, якую вы ўсе дакладна ведаеце і любіце, аднойчы прадказала імклівае развіццё штучнага інтэлекту ў сваім футурыстычным відэа. Не верыце? Ну тады вось вам гэтае прароцкае відэа. Держи меня крепко, крепко, крепко так, и никому меня не отдавай. Па чорных кругах пад вачыма хлопца бачна, што Анжаліка за час адносінаў высмактала з яго ўсё жыццё. За прошедшие 2 года мы посетили вместе 76 кафе, посмотрели 136 фильмов, провели 2372 часа. Агучаная статыстыка толькі пацвярджае, такі тэмп вытрымаў бы не кожны кавалер. Далей падзеі відэа імкліва пераўтвараюцца ў кіберхорар. Анжаліка Пушнова, якая пераўтварылася ў лічбавы аватар, пераследуе беднага хлопца дзе толькі магчыма. Спачатку нас чакае ледзь заўважны продакт-плейсмент павільёну з VR. Пасля Анжаліка з'явіцца на ўсіх LED-экранах сталіцы, праляціць дронам пад мірным беларускім небам у пошуках свайго каханка, пад'едзе да яго ў выглядзе чырвонай Тэслы і паманіць адкрытымі дзвярыма, з'явіцца на мабільным тэлефоне кожнага падлетка каля ТЦ галерэя, і хлопцы пачнуць шукаць як пакемонаў. Пишут, что ты робот. Ага, нет. Ну, пишут, что ты робот. Я не робот. Отвечают, что ты? Да. Точно не робот? Да. Паратунак знаходзіцца толькі ў багатай рэстарацыі, дзе адбываецца спід-дэйтинг. Зацкаваны ўшчэнт хлопец нават паспявае пазнаёміцца з нейкай дзеўкай і вось-вось трапіць у новыя аб'юзіўныя стасункі. Але Анжаліка нечакана з'яўляецца перад намі з дым-машыны. Чым усё гэта скончыцца? Футурыстычны фінал гэтага кліпа сапраўды ўражвае. Хлопец знаходзіць на падлозе рэстарацыі VR-акуляры і пераносіцца да Анжалікі ў лічбавую прастору. Там іх чакае постчалавечае каханне, постчалавечы шлюб, постчалавечы крэдыт на двушку ў Новай Баравой і постчалавечая крыміналка за пралёт дрону без узгаднення з адпаведнымі інстанцыямі. Выснову з гэтага кліпа можна зрабіць простую, але важную. Ніколі не трапляйце ў стасункі з Анжалікай Пушновай, бо паратунку ўжо не будзе. Крызіс сярэдняга ўзросту і пэўны творчы тупік прывёў гурт Трубецкой да вось гэтага відэа на песню Кіці. Ад выніку нават самі музыканты засталіся не ў захапленні. Што ўжо казаць пра шакаваную відовішчам публіку. Снимай-ка свитер, Кити, снимай-ка свитер. У апраўданне цнатлівай традыцыі айчыннага кліпмейкерства скажу, здымаў гэтае відэа не беларус, а эстонец. Акцёры таксама мясцовыя. Усё астатняе можаце глядзець на сваю рызыку. Сама песня Кіці нагадвае рэпліку класікі фанка, запісаную пад уздзеяннем моцных седатыўных рэчываў, а прыпеў пра Піцер цярэбіць беларускае вуха прыгожым мастацкім цеканнем. Когда-нибудь мы возвратимся в Питер. На гэтым плюсы скончыліся. І далей вас чакае падарожжа ў лор Тінта Браса і ягоных эратычных фантазій. Мы з вамі назіраем каляровую вечарыну батанаў, якая пасля 2 бутэлек таннага бурбона пераўтвараецца ў оргію вачыма універсітэцкага вахцёра. Дзеці ў кадры п'юць, імітуюць палавы акт з глобусам, а дзявочыя філеі з-пад кароткай спадніцы з'яўляюцца ў кадры так часта, нібыта монтажор проста пляснуўся тварам аб клавіятуру ў самы адказны момант, а рэжысёру спадабаўся вынік. Калі вам усё ж такі цікава, чым там усё скончылася, расказваю. Да сексу справа так і не дайшла, бо ўсе напіліся. У прынцыпе, гэты сказ цудоўна характарызуе і агульную творчасць гурта Трубецкі, які ўпарта працягвае імітаваць рок-н-рол. Іронія ў тым, што кліп на песню Кіці стаў самай яскравай падзеяй у творчым жыцці калектыву. Ну а калі раптам нехта замуціць стартап з інтымнымі відэа для пенсіянераў, у мяне ўжо ёсць першая прапанова па кантэнце.
Яшчэ адзін спрэчны шэдэўр выкаціў на свет Божы гурт Дразды. Было тое 12 гадоў таму. І, напэўна, ў гэты самы момант Віталь Карпанаў канчаткова аформіўся як няўрымслівы творчы не толькі эксперыментатар. Ужо пасля будзе знакамітая фотасесія з гусямі і рэп пра вёску. Вы верно заметили, да? Я деревенский пацан. Мне нравится, когда трактор в поле, когда цветет картофан. А пачыналася ўсё з вось такога малабюджэтнага правакатыўнага кліпу на песню «Лови любовь». Лови любовь, держи любовь, хватай любовь, качай любовь. По сюжэце гурт Дразды поўным складам тусуецца на нейкай хаце. З адзення на хлопцах толькі сямейныя майткі і майкі-алкагалічкі, ну і зразумела інструменты, дзякуючы якім яны і трымаюць рукі занятымі. У паралельным сюжэце па мінскіх вуліцах ходзіць мужчына ў плашчы і паказвае мінакам нешта, што выклікае ў іх самую шырокую гамму эмоцый. Он показывал пишу. Он показывал пишу. Разгледзець прычыну гэтых рэакцый немагчыма, але напэўна ж уся справа ў сэксуальных дэвіяцыях мужчыны. Спачатку ён атакуе трактар, пасля сабачку, пасля прадаўшчыцу ў кіёску з хот-догамі. Яна нават корміць беднага мужчыну. Карацей, на яго шляху шмат выпрабаванняў, і ўсё гэта адбываецца пад вясёлае карпанаўскае скавытанне «Дзяржы любоў». Фінал кліпа аптымістычны. На шляху мужчыны знаходзіцца такі ж мінак у плашчы. Яны шчасліва абдымаюцца на вачах у дзяцей і пенсіянераў. Лічу, што больш для папулярызацыі свабоднага кахання ў беларускім шоу-бізе не зрабіў ніхто. А само відэа трэба прымусова распаўсюджваць праз працоўную сетку Міністэрства ўнутраных спраў і Міністэрства абароны, каб тапіць лёд у сэрцах таварышаў маёраў і загойваць душэўныя траўмы генералаў. Калі вы спытаецеся ў мяне, хто такая Наташа Богданова, я вам не адкажу. Але статыстыка і інфармацыя ў акаунтах спявачкі сцвярджае, песня «Жанаты мужчына» дужа папулярная. А яе аўтарка з Гомеля сапраўдная беларуская зорка. Зорак я люблю. Тым больш, калі гэтыя зоркі робяць такія шэдэўры, як зрабіла Наташа. А яшчэ гэта унікальны выпадак у айчынным шоу-бізе, калі спявачка выдае ажно 2 кліпы на адну і тую ж песню. І не здарма. Абодва вартыя ўвагі, і я вам зараз гэта дакажу. Женатый мужчина, бессонницы мои причина. Першая спроба раскруціць жанатага мужчыну пачалася з нізкабюджэтнага трэвел-відэа. У ім Богданова пазіруе на фоне еўрапейскіх славутасцяў і робіць на іх фоне ўсякае такое, ад чаго ў прыстойнага чалавека звычайна ўзнікае жаданне прапрацаваць свае траўмы са спецыялістам. Кліп, калі можна гэта так назваць, складаецца з урыўкаў рандомных мабільных відэа. Шмат увагі надаецца абутку Наташы Богдановай і яе танцам, так, каб кожны жанаты мужчына абняў сваю законную жонку і больш ніколі яе не адпускаў. Але гэтага Наташы было мала, і следам яна выпусціла яшчэ адзін кліп на гэты хіт. Яго рэжысёрам стаў пераможца дзіцячага еўрабачання Алексей Жыгалковіч, і ягоны аўтарытэт, напэўна ж, паўплываў на колькасць і глыбіню праглядаў кліпа. Женатый мужчина, бессонницы мои причина. Па сюжэце Наташа самотная супрацоўніца ЗАГСу, якая жэніць людзей і марыць пра тое сама. Аднойчы яна ідзе на спатканне з вельмі харызматычным мужчынам, ад энергетыкі якога не ўтрымалася б ніводная жанчына. У меня свое дело. Я работаю в криптовалюте. Вось і Наташа не ўтрымалася. Яны нарабілі селфі каля рэстарацыі і развіталіся, каб спаткацца зноў. Наступнае спатканне было ўжо ў ЗАГСе, куды харызматычны мужчына прывалок ужо зусім іншую дзеўку. У фінале Наташа і нявеста харызматычнага мужчыны б'юць яго ружамі па лысіне, каб пакінуць адбіткі сваёй жарсці на скуры беднага Казановы на ўсё яго няшчаснае жыццё. Драматызм, неверагодная гульня акцёраў і філігранная праца маэстра Жыгалковіча разам даюць ашаламляльны эфект. Вы ўжо ніколі не зможаце сцерці сабе памяць, каб прыбраць адтуль жанатага мужчыну і Наташу Богданову. Гурт Light Sound вядомы сваімі творчымі эксперыментамі і маштабам дзейнасці. Вельмі складана выбраць у відэаграфіі гурта тое самае відэа, але я паспрабаваў. Гэта магутная лірычная балада «Finally», кліп на якую здымалі ў Грэцыі. Я паспрабую пераказаць вам агульны сэнс гэтага відэа, а вы можаце напісаць у каментарах сваю версію таго, што адбываецца на экране. Па сюжэце лірычны герой Зміцера Каракіна жабруе ў нейкай экзатычнай краіне. Яго падкормліваюць фастфудам мінакі,
але форму хлопец трымае. Аднойчы, пасля перакусу сэндвічам ён заўважае дзяўчыну, якая спакойна ідзе сабе па вуліцы і нікога не чапае. Кракен падлятае да яе і спрабуе пазнаёміцца, але дзяўчына не рэагуе на ракавога прыгужуна. Кракен уладкоўваецца на шхуну і праводзіць там рамонтныя работы. І аднойчы тая самая дзяўчына прыходзіць да яго і прыносіць вадзічкі. Пасля яны цалуюцца, займаюцца сэксам вось там, на працоўным месцы Кракена. А яго брат у гэты час грае настолькі ашэламляльнае соло на гітары, што падаецца, ў наступны момант стартане з ёй у стратасферу. Сам Зміцер у паралельным сюжэце качаецца па пяску і глядзіць, як дарослыя мужчыны гуляюць у футбол. У фінале гэтай гісторыі Кракен сустракае тую самую дзяўчыну ў лобі гатэлю. Яму падаецца, што ён памірае, але на самой справе проста тупіць і глядзіць у пустэчу. Яго вырывае з фантазіі пытанне «Are you okay?», каханкі абдымаюцца. Глыбіня думкі гэтай меладрамы можа паспрачацца з кінакласікай кшталту «Уікер Парк», а наступныя пакаленні будуць біцца над дэшыфроўкай сэнсавых пластоў гэтага таленавітага відэа. Безумоўны шэдэўр інтымнай лірыкі і пачэснае месца ў маёй калекцыі крынжовых відэа. Я ждал столько лет. Сколько лет? 23 года, 4 месяца, 8 дней. Але галоўнае месца ў гэтым спісе займае відэакліп Анжалікі Агурбаш на песню «Чорная вуаль». Так прыгожа пераўтвараць грошы ў смецце ўмее толькі каўбасная каралева беларускага шоу-бізнесу. Але тут яна пераўзышла сама сябе. Черная вуаль на полу падет, скажут, Бог забыл о ней. Узяць хаця б акцёрскі склад гэтай эпічнай гангстэрскай гісторыі. Галоўную ролю тут сыграў Эрик Робертс, які пасля танных амерыканскіх баевікоў выйшаў на новы ўзровень акцёрскай кар'еры сваёй супрацы з Беларусьфільмам і Анжалікай. У сюжэце нас чакае сапраўдная драма. Анжаліка разам са сваім каханкам едзе ў кабрыялеце па Лос-Анджелесе, але іх даганяюць сапраўдныя бандыты на чале з Робертсам і забіваюць каханка Агурбаш. Магчыма, каўбаснага мільянера, магчыма, мармышачнага магната, магчыма, бульбянога караля. Не гэта галоўнае. Галоўнае, што анжаліцы таксама троху натаўклі ў галаву. Але Эрик Робертс закахаўся ў яе і адвёз у манастыр, каб Анжаліка там троху ачомалася і пажыла пад прыглядам карумпаваных манахінь. Манахіні выхоўваюць Агурбаш бязлітаснай чорнай удавой і благаслаўляюць на помсту. Даюць ёй пісталет і элегантную чорную сукенку. Адзінае, што не хапае троху часу навучыць хадзіць на абцасах, але Анжаліку гэта не спыняе. І яна ідзе помсціць за свайго каханка, забівае усю ахову катэджу, дзе жыве Эрик Робертс, а той спакойна п'е віскі, пасыпае пялёсткамі руж піяніна і выконвае для Анжалікі рамантычны нумар. Такі нетрывіяльны ход з боку гангстара выклікае кагнітыўны дысананс у кволай Анжалікінай свядомасці, і яна забываецца пра пісталет і помсту і трапляе ў абдымкі Эрика Робертса. Фінал. Аплодисменты. Я считаю, что он умер очень больно. Жаль, конечно, этого добряка. Пасля прагляду кліпа застаецца хіба некалькі пытанняў. Наколькі аўтабіяграфічны гэты сюжэт? Як доўга пляваліся манахіні, калі даведаліся, што Анжаліка не адпомсціла? Ці атрымаў Эрик Робертс ганарар за гэтую працу? Ці дамовіліся на бартэр мартадэлай? Вось такі атрымаўся рэйтынг. Я ўпэўнены, што ў вашай калекцыі таксама ёсць крутыя відэа. Дзяліцеся імі ў каментарах, абавязкова абмяркуем. Ну і не забывайцеся падтрымліваць Міністэрства сепультуры на Баймі-кофе. Канал існуе толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Стаўце лайк, падпісвайцеся, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!